Расійскія спецслужбы ўдзельнічалі ў катаваннях беларусаў у жніўні 2020 года. Пра гэта заявіў заснавальнік праекту «ГУЛАГу нет» Владимир Осечкин. Паводле яго, зондар каманды спецназу Федэральнай службы выканання пакаранняў таемна прыбылі ў Беларусь, каб ужываць да мірных дэманстрантаў бесчалавечныя метады. Іншыя навіны серады ўжо цяпер у аб'ектыве. Мяне завуць Александр Пуціла. Добрый вечар. Беларусь без камсамолкі. Чаму выданне спыніла працу? Беларуская ўлада дайшла до таго, што пачала расправы нават з выданнямі, якія афіляваныя з галоўным партнерам, можна сказаць, афіцыйнага Мінску, гэта з Крамлём. С президентом Анджеем Дудом мы абмеркавалі нашыя дзеянні, супрацу з еўрапейскім звязам і стратэгію, каб прымусіць Лукашэнку спыніць гэты крызіс і адказаць за яго. Падводзім вынікі візіту Святланы Ціханаўскай у Польшчу. У Беларусі прагназуюць самы нізкі рост ВУП на лета. Як перажывем? Трэба будзе закрываць дзіркі ў бюджэтах, перш за ўсё, мясцовых органаў улады, будзе не хапаць грошаў. На лясных могілках непадалёк Шабаноў развіталіся з Андрэем Зельцарам. Ушанаваць памяць забітага мужчыны заклікала Святлана Ціханаўская. Актывісты фрунзенскага руху прапанавалі сёння о 21 гадзіне пагасіць усе асвятлення ў кватэрах ці дамах на 10 хвілінаў. Паводле былой выкладчыцы МДЛУ Наталі Дулінай, цела Андрэя прывезлі на могілкі наўпрост з моргу, бо ўсе рытуальныя залі Менску адмовіліся прымаць цырымонію развітання. Менскі айцішнік Андрэй Зельцар быў забіты ў сваёй кватэры ў перастрэлцы з супрацоўнікамі КДБ. 28 верасня Андрэй быў удома разам з жонкай, яны некалькі разоў пазванілі ў службу 102 і паведамілі, што да іх ломяцца невядомыя. Жонку Андрэя, якая здымала ўзброенае ўварванне на тэлефон, трымаюць у менскім ізалятары на Крэсціна. У справе застаецца шмат пытанняў, на якія афіцыйныя ведомствы пакуль не даюць адказу. Следчы камітэт Беларусі паведаміў, што наступствам за, цытата, цынічныя каментары пра забітага пры рэйдзе да Андрэя Зельцара работніка КДБ будзе крымінальная адказнасць. Паводле ведомства справы заведзеныя ўжо на 136 асобаў. Іх змясцілі пад варту. Гэтак палітвязняў у Беларусі цяпер больш за 800. Сёння спіс папоўнілі імёны 73 чалавек, усе фігуранты справы Зельцара. Трымацца да апошняга, нягледзячы на страты праз скарачэнне накладу, адмову, друку і распаўсюдзе. І вось сталася так, што камсамольская праўда ў Беларусі сышла з Беларусі. Падрабязнасці ў Ірыны Драфійчук. Камсамольская правда закрывае прадстаўніцтва ў Менску. Рашэнне стала вынікам падзеяў апошняга года і асабліва апошняга тыдня, паведамляе кіраўніцтва. Ольга Ярохіна, якая 7,5 гадоў працавала ў выданні, лічыць закрыццё газеты ў Беларусі чарговым цвіком у труну беларускай журналістыкі. Гэта беларуская газета, якая працавала з беларускімі журналістамі, там былі беларускія навіны. І наколькі яна была папулярная, вельмі папулярная газета. У найлепшыя часы было па 300 000 накладу было у газеты. Яна прадавалася ў электрычках, яе чыталі людзі старэйшага ўзросту. Пасля страляніны на Якубоўскага і станоўчай публікацыі пра Андрэя Зельцара заблакавалі сайт камсамолкі. Праз некалькі дзён затрымалі аўтара артыкула Геннадзя Мажэйку. Беларуская ўлада дайшла до таго, што пачала расправы нават з выданнямі, якія афіляваныя з галоўным партнерам, можна сказаць, афіцыйнага Мінску, гэта з Крамлём, з Масквою, і нават пры абсалютна зразумелай пазіцыі Масквы ніякага ходу назад не дадзена. Праблемы камсамольская праўда в Беларусі зазнала летась пасля выбараў. Газету выкінулі з сістэмы распаўсюду, пазбавілі магчымасці друкавацца ў Беларусі. Камсамолка зрабіла вельмі важны і смелы ўчынак, калі ў жніўні выпусціла некалькі нумароў фактычна цалкам прысвечаных пратэстам, грамадскай актыўнасці і той жорсткасці, тым страшным рэчам, якія адбываліся на Крэсцінай, і тым жахлівым метадам, якія прымянялі сілавікі. І гэта не першы канфлікт выдання з беларускімі ўладамі, узгадвае журналіст Яўген Волошин. У 2006 годзе, пасля падзей на плошчы, пасля выбараў, былі праблемы, і нават аднойчы ўжо здымалі галоўнага рэдактара Юлію Слуцкую. Тады прыязджаў
Сунгоркін, галоўны рэдактар камсамолкі ў Менск. Ён тады казаў, што Владимир Путин гениальный человек, и Александр Григорьевич Лукашенко тоже гениальный человек. Вот теперь Сунгоркін ад гениального Лукашенки атрымаў такі прывет. Прэс-сакратар Пуціна Дмітрий Пяскоў заявіў, што Крэмль трымае кантакт з Менскам у гэтым пытанні, ды будзе даводзіць сваю пазіцыю. Як відаць, адзінае правільнае рашэнне прыняло выданне пра закрыццё падраздзялення ў Беларуси. Можна выказаць шкадаванне ў сувязі з тым, што ў Беларуси спыніла працу нашае вельмі аўтарытэтнае і папулярнае выданне і вельмі паважанае. Геннадзя Мажэйку цяпер трымаюць у жодзінскай турме. Яго падазраюць у распальванні варожасці ды абразе прадстаўніка ўлады. Журналісту пагражае да 15 гадоў калоніі. Абаронцы Мажэйкі падалі скаргу на ягоны арышт. Саюз журналістаў Расіі выступіў у падтрымку зняволенага журналіста. Закрыццё ж беларускага аддзялення больш шкоды прынясе беларускім чытачам, чым выданню, лічыць старшыня арганізацыі Уладзімір Салаўёў. Это одна из 3 наших газет самоокупаемых. Это проекты не только в принте, но и, естественно, и в цифре, и в радио. То есть это очень мощная информационная структура. И филиал в Беларуси, я думаю, что это все-таки очень небольшая часть общего объема работы «Комсомольской правды». Вялікую трывогу ў сувязі з закрыццём камсамольскай правды в Беларусі выказаў і праўладны беларускі саюз журналістаў, задаўшыся пытаннем, ці нельга было пераадолець праблему кропкавымі звальненнямі. Пры гэтым у БСЖ не згадалі, што ў изолятарах і калоніях сёння застаюцца 29 беларускіх працаўнікоў медыяў. Шмат журналістаў з-за пагрозы затрымання мусілі пакінуць Беларусь. Шэраг незалежных выданняў спынілі дзейнасць або зазнаюць моцны ціск з боку ўладаў. Ірына Дарафейчук, Белсат. Двухдзённы працоўны візіт Святланы Ціханаўскай у Варшаву скончыўся сёння сустрэчаю з беларускаю дыяспорай Польшчы. Падрабязнасці распавядзе Алесь Баразенко. Дзеянні рэжыму Александра Лукашэнкі, пагроза бяспецы рэгіёну і ўсёй Еўропы. Гэтак у кантэксце міграцыйнага крызісу Беларусю згадвалі на варшаўскім форуме бяспекі, які прайшоў у Польшы. Удзел у ім прыняла і Святлана Ціханаўская. Учора Ціханаўская паўдзельнічала ў дыскусіі, прысвечанай перспектывам і рызыцы доўгатэрміновага ўплыву Расіі на сітуацыю ў Беларусі ды ўкраіне, а таксама правяла шэраг двухбаковых сустрэчаў з міністрамі замежных справаў еўрапейскіх краінаў. Размаўляла Ціханаўская і з прэзідэнтам Польшы Анджэем Дудам. Сёння ж Святлана Ціханаўская дала прэсавую канферэнцыю па выніках форуму. Беларускі рэжым нясе ўсю адказнасць за арганізацыю гэтага крызісу. Гэта помста Польшчы і Літве за іх падтрыманне беларускага дэмакратычнага руху. З прэзідэнтам Анджэем Дудам мы абмеркавалі нашыя дзеянні, супрацу з еўрапейскім звязам і стратэгію, каб прымусіць Лукашэнку спыніць гэты крызіс і адказаць за яго. Толькі ўчора 483 нелегальных мігранты спрабавалі мінуць беларуска-польскую мяжу, і іх лік працягвае расці. 5 мігрантаў ужо загінулі на мяжы, і мы баімся, што іх колькасць можа таксама вырасці. Пазней Ціханаўская мела размову з прадстаўнікамі ініцыятываў «Байпол» і «Рабочы рух», а таксама з прэзідэнтам парламенцкай асамблеі Рады Еўропы Гендрыкам Дамсам. З «Байполом» гаварылі пра план перамога. Планы канкрэтныя не могуць раскрывацца. Гэты план сакрэтны, і ён будзе запушчаны ў той момант, калі складуцца пэўныя абставіны. Абмяркоўвалі таксама, якім чынам можна каардынаваць інфармацыйную працу. Мы бачым, што Лукашенко спрабуе перахопліваць інфармацыйную павестку, і вельмі важна, каб розныя медыяканалы, рэсурсы, інфлюэнсеры, тэлеграм-праекты, каб яны супрацоўнічалі разам. Шановне господарство, Святлана Ціханаўская, лидер демократичной Беларуси. У меня самое большое желание – это сказать вам всем огромное спасибо. Спасибо за то, что вы делаете. И уже когда люди обращаются за помощью, что мы можем сделать? Куда нам можно поехать? Да? Я все время отправляю их прежде всего в польскую диаспору, потому что вы всегда принимаете людей, которым требуется помощь. А ўжо вечарам Святлану Ціханаўскую чакала вялікая сустрэча з беларусамі Варшавы, якой яна і завяршыла свой візіт. Алесь Баразенко, Белсат.
А Еўрапейскі парламент узгадніў праект рэзалюцыі аб сітуацыі ў Беларусі. У ім еўрадэпутаты, між іншага, выказалі падтрымку грамадзянскай супольнасці, асудзілі рэпрэсіі і гвалт з боку рэжыму Лукашэнкі, заклікалі разгледзець пытанне аб перадачы беларускай справы ў міжнародны суд і абвяшчэнні службовых асобаў КДБ Беларусі персонамі нон-грата на тэрыторыі Еўразвязу. Галасаванне над праектам рэзалюцыі адбудзецца заўтра. Сусветны банк на паўадсотка панізіў чаканні адносна сёлетняга росту беларускай эканомікі ды амаль на 5% эканомікі 2022 года. Апошняе адзначае, што рост ВУП Беларусі на лета можа упасці да мінус 2,8%. Паводле даследавання, паказнікі росту беларускага валавога прадукту найгоршыя сярод краінаў Еўропы і Цэнтральнай Азіі. Працягне Юлія Цяльпук. Найбольш высокі паказнік эканамічнага росту будзе ў Чарнагорыі. Такі прагноз Сусветнага банку сярод краінаў Еўропы і Цэнтральнай Азіі. Найбольш нізкі ВУП 1,2% сёлета будзе ў Беларусі. На гэта паўплывала падзенне ўнутранага попыту, зніжэнне аб'ёму інвестыцыяў і дэфіцыт бюджэту. Беларусь таксама сутыкнулася з сектаральнымі эканамічнымі санкцыямі. Таму доўгатэрміновыя перспектывы росту таксама стрымліваюцца праз праблемы, звязаныя з павольнымі тэмпамі рэформаў. Гэта замінае развіццю канкурэнцыі і прыватнага сектару. Гадавы паказнік ВУП Беларусі сёлета застанецца плюсавы, але за апошні квартал можа быць і са знакам мінус. У годзе наступным, паводле Сусветнага банку, валавы ўнутраны прадукт абваліцца да 2,8%, скокнуўшы амаль на 5% уніз у параўнанні з ліпеньскім прагнозам. Дзяржава да гэтага гатовая, кажа кіраўнік навукова-даследчага цэнтру Мізаса Яраслаў Раманчук. Тое, што Міністэрства фінансаў уводзіць падатак на кватэры, сведчыць пра тое, што менавіта так разумеюць, трэба будзе закрываць дзіркі ў бюджэтах, перш за ўсё мясцовых органаў улады, будзе не хапаць грошаў. Заробак сярэдні, які ў гэтым годзе нарысавалі на $580, будзе значна меншы. Я думаю, што падзенне можа нават быць да 30%. У такім сцэнары гадавая інфляцыя не меншая за 15%, а для малога і сярэдняга бізнесу пагроза гібелі. Адток у падаткавай галіне ды інвестыцыях, а таксама наступствы сектаральных санкцыяў. Гэта страты, якія беларусы зазнаюць праз палітыку Александра Лукашэнкі, лічыць эксперт. У 2021 годзе будзе не $25 мільярдаў. Гэтых грошаў яшчэ хопіць, $8 мільярдаў ёсць золатавалютныя рэзервы, яшчэ возьмуць там беларускай улады там 2-3 мільярды долараў крэдытаў і некім чынам пераб'юцца. Вось менавіта такая сёння палітыка беларускіх уладаў. Эканамічны рост крыху замарудзіцца і ў дэмакратычных краінах. Ліпеньскі агляд сусветнай эканомікі перагледзелі і ў міжнародным валютным фондзе. Паводле яго глобальная эканоміка сёлета мелася вырасці на 6%, але праз пандэмію рост трохі замарудзіцца, паведаміла кіраўнічая дырэктарка МВФ перад публікацыяй даследавання. Існуе небяспека, што больш высокая, чым чакалася інфляцыя, можа змусіць цэнтральныя банкі падняць адсоткавыя стаўкі і яшчэ больш запаволіць эканамічны рост. Асаблівую заклапочанасць выклікае рост коштаў на харчы, бо за апошні год ува ўсім свеце яны павялічыліся ў сярэднім на 30%. Павышэнне коштаў на энерганосьбіты таксама цісне на сем'і. Праз супрацьковідныя захады бяспекі ў развітых краінах даходы насельніцтва упалі ў сярэднім на 2,8%. У развіваных краінах, як і Беларусь, страты большыя ў 2,5 разы. Гэтую статыстычную лічбу ў прагнозах улічваюць і МВФ, і Сусветны банк. Юлія Цяльпук, Белсат. Олега Куляша накіравалі на год і 7 месяцаў у калонію. Яшчэ 5 асобам далі хімію. У судзе Маскоўскага раёну Берасця прагучаў прысуд 8-й групе ў гэтак званай карагоднай справе. Суддзя Марыя Аліфярук прызнала перасейскіх актывістаў вінаватымі у актыўным удзеле ў групавых дзеяннях, што груба парушаюць грамадскі парадак. Гэта 342 артыкул крымінальнага кодексу. Летась 13 верасня у Берасці адбылася адна з самых яркіх акцыяў паслявыбарчага пратэсту. Беларусы вадзілі карагод проста на праезнай частцы. Сілавікі разагналі ўдзельнікаў вадамётам. За год у карагоднай справе паспелі асудзіць 87 чалавек. Сумарна всім фігурантам прысудзілі амаль 71 год з паловай хіміі ды 66 з паловай гадоў хатняй хіміі, а таксама 9 гадоў і 4 месяцы калоніі. Агулам сілавікі выявілі 115 чалавек, якія мелі дачыненне да пратэставага карагоду.
У Беларусі мерзнуць як дзеці, гэтак і палітвязні. З сённяшняга дня ў Рагачове часткова адсутнічае ацяпленне і гарачая вада. Маўляў, планавыя работы на 2 дні. Жыццёва неабходных умоваў пазбавіліся ў тым ліку дзіцячыя садкі. Пра адсутнасць ацяплення паведамляюць і палітвязні са шклоўскай калоніі. У сітуацыі разбіралася Надзея Бельская. Без ацяплення і гарачай вады ў гэткіх умовах правяла сённяшні дзень частка Рагачова, у тым ліку дзіцячыя садкі. Отключена горячая вода и отопление в нашем учреждении. Не только в нашем, во всем залинейном районе. Акрамя часткі дзіцячых садкоў, без ацяплення і гарачай вады засталіся 11 вуліцаў. Будаўнічы каледж з яго інтэрнатам, цэнтр творчасці і школа. Паводле заканадаўства, умова ўключэння ацяплення ў садках і школах, сярэдняя тэмпература +10 цягам 5 дзён. Глядзім надвор'е на наступныя сотні. Уначы +6, зранку ўвогуле +2. У дзень максимум +10. У якое памяшканне пасля сённяшняй ночы прыйдуць дзеці? Уже нету, но с утра было. У нас еще не успели остыть ни батареи. Ну, так завтра еще, вроде бы завтра до 8 вечера. Ну, 8 уключат, за ночь прогреется. Адсутнасць рэсурсаў рагачоўскія камунальнікі патлумачылі планавымі работамі. Учора выставілі паведамленне на сайце камунальнага прадпрыемства. Мерзнуць даводзяцца і палітвязням. Паводле крыніцаў газеты «Беларускі час» адміністрацыя папраўчай установы ўзгадніла замену трубаў. Часам у месцах зняволення адключаюць ацяпленне і з іншых прычынаў. Каб пашчадзіць, кажа праваабаронца, доктар з 25-гадовым досведам працы ў медслужбе дэпартаменту выканання пакаранняў Василь Завадскі. Такие проблемы бывают, и, конечно, шмат у яких месцах зимой холодно, а летом спекотно, асабліва калі казаць пра следчыя изолятары, дзе камернае ўтрыманне, гэта дастаткова вялікая праблема. Я сам, на жаль, маю такі досвед знаходжання у гэтай сістэме, калі зімой на падлозе вода замерзала, напрыклад. Бывало и такое. Варта дзяліцца любой інфармацыяй пра тое, што адбываецца за кратамі, заклікае сваякоў палітвязняў праваабаронца. Гэтак сёння стала вядома, што ў шклоўскай калоніі палітзняволеных, якія адказваюць на лісты салідарнасці, адпраўляюць у карцар. Цяпер у калоніі трымаюць 39 палітзняволеных. У траўні тут памёр Вітольд Ашурак. Надзея Бельская, Белсат. Нобелевскую прэмію міра па хіміі прысудзілі навукоўцам Беньяміну Лісту з Нямецчыны ды Дэвіду Макмілану з ЗША за развіццё асіметрычнага арганакаталізу. Дасягненні навукоўцаў адкрываюць новыя магчымасці ў стварэнні эфектыўных лекаў і азелянення хімічнай прамысловасці. Заўтра прысудзіць прэмію па літаратуры лаўрэаты прэміі міру абвесцяць у нарвежскім Осло ў пятніцу. На яе вылучаныя ў тым ліку заснавальнік Wikileaks Джуліян Асанж, экаактывістка Грэта Тунберг, палітык Алексей Навальны і лідарка беларускай дэмакратычнай супольнасці Святлана Ціханаўская. Паводле нарвежскіх экспертаў, Святлана Ціханаўская мае ўсе шансы атрымаць сёлетнюю прэмію міра. Больш інфармацыі на нашым сайце, чытайце яго праз VPN і ў тэлеграм-канале. Далей на Белсаце размова ўпершыню за доўгі час у Беларусі ў жніўні зафіксаванае падзенне афіцыйнага намінальнага сярэдняга заробку. Пра што гэта сведчыць і чаго чакаць ад новай пенсійнай рэформы? На гэтае ды іншыя пытанні адкажа суразмоўца Віталій Цыганкова, беларускі эканаміст, старшы навуковы супрацоўнік цэнтру «Бэрок» Леў Львоўскі. Глядзім разам. Добрага вечара.